Крыж — это такі всеабдымны сімвал, всеабдымны знак. Крыж — гэта выява светабудовы, выява светаствору. Такім чынам прыблізна чалавек мадэліруе сваё ўспрыяцце свету, сваё ўспрыяцце космосу. І таму крыж не звязваецца выключна з хрысціянствам, ён звязваецца з чалавецтвам. І бадай это адна з самых распаўсюджаных выяваў у асяроддзі чалавека. Цяжэй знайсці штосьці больш папулярнае, больш пашыранае. Прычым у асяродку народаў, якія паміж сабою ў старажытнасці амаль не стасаваліся, былі невядомыя адзін аднаму. Крыж сустракаецца в той ці іншай форме ва ўсіх, амаль ва ўсіх народаў. І гэта гаворыць пра тое, што это такія базавыя зыходныя выявы, уласцівыя чалавечаму розуму, в прынцыпе, якія адлюстроўваюць і базавыя ўяўленні чалавека, такую антрапалагічную анталогію. Не ўсім можа быць вядома, што для хрысціянаў крыж не быў адпачатным знакам і сімвалам смерці і воскрэсення Хрыста. І ягоныя выявы, выявы крыжа, яны пачынаюць з'яўляцца толькі з часоў легітымізацыі хрысціянства, з часоў імператара Канстанціна. Вядомая легенда аб ввогуле абвяртанні імператара Канстанціна ў хрысціянства і адначасова з гэтым усталявання, скажем так, крыжа як сімвала імператарскай улады, імператарскай перамогі, гэта аповед пра яго перамогу над узурпатарам Максенцыем в 312 годзе. Тады легіёны, якія падначальваліся Канстанціну, якія фактычна абралі яго ўладаром, цэзарем, яны перад бітвай нанеслі на свае шчыты выяву крыжа. Таму што ва сне эта выява з'явілася імператару з надпісам у небе «Гэтым пераможаш», то бок праз крыж ты атрымаеш перамогу. Імператар Канстанцін, здабыўшы перамогу над Максенцыем, і крыж зрабіў сімвал сваёй перамогі, не столькі над легіёнамі свайго супраціўніка, колькі над уласным духоўным вопытам, які быў у яго дагэтуль. Ён прымае хрысціянства і становіцца паўнавартасным хрысціянскім уладаром. З таго часу крыж становіцца сімвалам імператарскай улады, адначасова сімвалам ужо стаўшай легітымнай хрысціянскай рэлігіі. Але як внутраны, так бы мовіць, экзістэнцыяльны знак хрысціяне ведалі заўжды з часоў пакутніцкай смерці Хрыста. Для іх это было дрэва, для іх это был сам матэрыял, для іх это быў сама прылада катаванню. В нейкім сэнсе это была шыбеніца тагачасная, дыба. И, конечно, это была провокация, в нейкім сэнсе это было выклікам, паколькі дагэтуль яшчэ ніколі, бадай, прылада катаванняў не станавілася сімвалам жыцця. Христос, які памёр на крыжы, уваскрос і крыжам стаў ацаляць і пазбаўляць смерці всех памёршых людзей. Праз крыж, на якім памёр Богачалавек, сталася выратаванне ад смерці для ўсіх смяротных. Асобная такая інсталяцыя у нас звязаная з пахавальным культам. Нас ужо не здзіўляе тое, што на нашых надмагіллях стаяць крыжы. Для нашых продкаў са старажытнасці крыж быў галоўным надмагільным знакам. І тут варта прыгадаць, што для хрысціяніна з крыжа фактычна пачынаецца жыццё. Дакладней, з крыжыка пачынаецца жыццё. І на працягу ўсяго жыцця яно фіксуецца, в тым ліку з дапамогай такога, альбо такога, альбо такога, будь-якога хроснага знамення, як он называет, крестного знамення. Маніфестацыі хрысціянскай веры, вераадданасці сваёй.
а менавіта хрысціянству. Яго немажліва падрабіць, яно заўсёды з'яўляецца жэстам ідэнтыфікацыйным. І таму форме пазіцыі царкоўна-крэснага знамені ў царкве ўдзялялася вялікая ўвага. Ну, нездарма мы ведаем спрэчку старога і новага абряду, калі была зменена форма перстаскладання. Такім чынам і скончваецца жыццё хрысціяніна надмагільным збудаваннем, надмагільным знакам у выглядзе крыжа. Ён, дарэчы, вельмі разных форм, варыянтаў, як і ўвогуле арганізацыя надмагілля. І гэта гаворыць аб адсутнасці нейкага канону ўвогуле пахавання мемарыяльнай практыкі. Ён вельмі розны, але в сарцавіне агульны адзіны гэта выява ўсё таго ж крыжа. Вельмі важна для нашых шырыняў, для нашых рэгіёна цэнтральнаеўрапейскага гэта і форма матэрыяла. Это заўсёды дрэва. І тут мы падыходзім вельмі блізка да такога глобальнага разумення крыжа як дрэва. І до хрысціянства крыж быў вось тым жа самым вобразам свету, космоса, уяўленнем чалавека аб светабудове, касмагоніі, паходжанні света, яго функцыянаванні. І вельмі лаканічнай схемай гэтай светабудовы быў крыж. Мадэрнізаваны ў выглядзе перакрыжавання, ён мог быць у выглядзе проста вертыкалі з нейкімі адгалінаваннямі, дапасаваннямі, што вельмі сапраўды нагадвала дрэва. Дрэва, власна кажучы, было тым матэрыялам, з якога была зроблена прылады катаванняў. Таму вельмі часта называюць это дрэвам, не крыжом, а хутчэй за ўсё слупом, дрэвам. І з дрэва, канешне, зроблены все нашы надмагільныя крыжы. Ну, пазней, калі расце заможнасць людзей, змяняецца матэрыял, бывае это і камень, бывае это і метал. Але, што цікава, давайте паглядзім на металічныя крыжы на нашых могілках. Металічныя крыжы на нашых могілках сапраўдныя мастацкія вырабы. Значная іх частка, яна складаецца з раслінных знакаў. То бок это S-падобныя завіткі, якія якраз і мадэлююць выяву таго самого дрэва, якое складаецца з раслінных парасткаў. І адна з самых вартасцяў выявы крыжа гэта вертыкальная вось. Вот менавіта самае асноўнае памкненне чалавека это памкненне вверх. І сапраўды чалавек заўсёды, не гледзячы на свае погляды, імкнецца да ўзыходжання і дынамікі жыцця, натуральна. Нават калі ён ужо страчвае сваю жыццёвую сілу, он все равно дамінуе в ім гэта імкненне. Внутреннее, уже духовное, не столько физичное, імкненне вышки, імкненне ўгару. І адначасова дол у нас успрымаецца як нешта такое базавае, значнае, но тое, што трымае чалавека, не дае яму ўзвысіцца над сваімі памкненнямі такімі натуральнымі. І вось менавіта звыш натуральная это вертыкальная ось, касмічная ці касмалагічная ось. В старажытнасці это называлі арбор мунди, то бок сусветнае дрэва. І его шматлікія выявы это выявы крыжа і адкрыжовыя выявы. Іх мы шмат вельмі сустракаем. Это адначасова амаль все салярныя, сонечныя альбо астральныя знакі. Яны альбо крыж в коле, альбо гэта нейкая шпіраль у коле, альбо гэта нейкія падкрыжовыя з'явы, выявы падкрыжовыя. Все равно в цэнтры іх модус іх існавання это крыж. Ён адначасова агонь, і огонь это з'яўляецца уже матэрыяльным увасабленнем жыцця в этом свеце, его внутренней энергией. Ну, а менавіта выява працягласці свету в розныя бакі это крыж. Таму мы бачым вертыкальную ось, абавязкова, якая злучаецца з гарызантальнай.
Ну, можем так уже больш філасофскі растлумачыць гэты тэрмін, гэты знак. Вертыкальная ось — это адносіны чалавека і Бога, а горизонтальная ось — это адносіны чалавека і чалавека. А это адносіны самой культуры. Звышкультура, сакральнасць і культура в нашым чалавечым сэнсе. Ось фактычна в кропцы перасякання гэтых ліній і знаходзімся мы. Вот это дубовое надмагілле з крыжовым навершам стараабрядніцкі. Это восьмиконцовый крыж. Гэта менавіта надмагілле, вот такое, бачыце, конусападобнае, з прыступачкай. Яна паходзіць з могілак вёскі Малімоны в Светлагорскім раёне. Яна малавядомая, невялічкае паселішча. Ну, і там ёсць могілкі. Мы наведалі, калі это паселішча, адфотаграфавалі это некропаль стараабрядніцкі, дзе сустракаюцца менавіта такія, дзякаваць Богу, жывыя надмагіллі, ну, жывыя в сэнсе, за якімі яшчэ даглядаюць родзічы. Але частка надмагілляў, яна, на жаль, пакоілася ўжо за межамі могілак у раўку. І таму, канешне, трываць таго, што гэта дубовае надмагілле паступова спарахне дзе-небудзь раўку, нам падалося злачынным амаль што. І мы, канешне, яго ўратавалі. Сённяшні час можем его сузирать в нашем музее. До речи, в районе вот этой правобережья Бярезины, альбо той части сумежжя Рогачевского и Кировского районов Гомельской и Могилевской областей, так само старообрядники беспоповцы ставят на своих надмогилях менавіта такие вот конусоподобные формы. Это так само з'яўляецца пэўнай рэгіянальнай асаблівасцю. У нас яны не сустракаюцца. У стараабряднікаў пасожжа, стараабряднікаў веткі на надмагілле робяцца вот паўнавартасныя, высокія, вышэй роста чалавека, восьмиконцовыя крыжы. Вельмі значны сегмент нашай экспазіцыйнай дзейнасці. Мы без яго рэдка абыходзімся, гэта нашы экспедыцыйныя матэрыялы. Вельмі часта это тое, чаго не бачна. Мы не знаходзім асноўную частку інфармацыі адносна сваёй выстаўкі в інтэрнэце. Это нашы ўласныя прадметы, і нашым з'яўляецца кантэкст гэтых прадметаў, тое, што мы пра іх ведаем. Это легенда, это паходжанне, гэта аповеды, прадметы, тыя самыя, што прадстаўлены на выставе, альбо падобныя ім в тоўшчы самой традыцыі. Будь то стараабрядніцкая, будь то наша аўтахтонная беларуская. Нас цікавіць кантэкст бытавання прадметаў, кантэкст іх існавання, іх успрыяцця в тоўшчы традыцыі, таму што мы сённяшнія можам па-свойму это інтэрпрэтаваць, альбо як даследчыкі ведаць правільны, мець правільны, слушны адказ. Аднак в народзе аб тым ці іншым прадмеце, аб той ці іншай з'яве можа існаваць трывалае уяўленне. І гэта ўяўленне надзвычай традыцыйнае. І таму вельмі значная частка нашых ведаў і, адпаведна, матэрыяла, які мы кладзем в аснову выставы, ён паходжання нематэрыяльна, вусная творчасць, альбо вось такая актуальная даследчыцкая дзейнасць. Мы ездзім па розных населеных пунктах, і паколькі мы ўжо завялі размову пра пахавальную, в тым ліку пахавальную мемарыяльную культуру нашых паселішчаў, то мы, канешне, яе і паказваем. Паказваем то, як арганізавана это, скажем так, паселішча памёршых. Это толькі здаецца нам, што, што цікавага ў надмагіллі той ці іншай формы, што цікава ў той ці іншай арыентацыі пахавання. Аднак гэта паказвае размаітасць культуры нашего региона. Асобная экспозиция, она присвечена народной иконе и, скажем так, организации молитовного вугла
такого домашняга алтара, кута альбо покуці. Ікона нашими продкамі ўспрымалася як надзвычай высокага кшталту мастацкага, да, нягледзячы на тое, што это іконы былі ўсё тых жа народных умельцаў, народных мастакоў, і з'яўляліся іконамі некананічнымі, якія царква не добраслаўляла. Тым не менш, это взор вышэйшага парядку в сялянскай хаце. А вось альбо цалкам вытканы ручнік, альбо вытканы з вышыўкай ручнік рукамі сваю гаспадыню ён вешаўся як набожнік на ікону. І таму это было унікальнай і адначасова такой татальнай з'явай. Унікальнай таму, што кожная майстрыха сама прыгатаўлівала ўбор на ікону, а татальна, потому што кожная з майстрых так рабілі, а ткалі і вышывалі в канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя все жанчыны в сельскім асяродку. Заўсёды выключэнні ёсць, аднак это татальная мастацкая з'ява нашага народнага тэкстылю. І мы, конечно, сабралі тут в асноўным ручнікі з выявамі крыжоў. І апроч таго, тут яшчэ і ўзор літаратуры, якую мы таксама падабралі адпаведным чынам, звязаўшы яе з службай самому крыжу. Увогуле, некалькі слоў трэба сказаць, конечно, про эту рукапісную традыцыю. Яна пачынаецца яшчэ ў другой палове 19-го стагоддзя, калі грамотныя людзі за недахопам, может быть, літаратуры пачынаюць перапісваць вытрымкі, асобныя малітвы, вытрымкі з малітвасловаў для сябе, каб мець асабісты прыватны ўзор той ці іншай малітвы, той ці іншого псалма, той ці іншай песні духоўнай. Гэта фаза існавання рукапіснай традыцыі узмацняецца ў часы ганенняў. Трымаць кнігу было небяспечна, таму людзі пераходзілі паступова на рукапісныя сшыткі. І перепісвалі і акафісты, і каноны, і асобныя часткі служб, якія дазвалялася мірянам служыць, службы часовніка, перепісвалі в сшыткі, па якіх яны служылі у себя в домах. У нас сабранне змястоўнае такіх сшыткаў, цэлыя бібліятэкі, якія належаць тым ці іншым людзям, тым ці іншым сем'ям. І сярод гэтых кніг мы выбралі тыя, у якіх сустракаюцца службы, прысвечаныя Христу.